Усім прывітанне, для вас працуе Зміцер Лукашук. З надышоўшым 2021 годам вас, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. І абмяркоўваць мы будзем іх разам з маім сённяшнім госцем, палітычным аналітыкам Валерыем Карбалевічам. Добрый дзень, спадар Валер. Добрый дзень. Спадар Валер, ну, па-першае, віншую вас з надышоўшымі, і пра што будзем гаварыць? Ну, от глядзіце, у краіне, дзе, как это была цитата, «иногда не до законов», дзе пераследуюць за бел-чырвона-белы сцяг, нават калі ён вывешаны ў акне ці на балконе, галоўны доказ у судзе – гэта сведчанне амапаўца Івана Івановича Іванова ў балаклаве. 2021 год вырашылі аб'явіць, ну, дакладней, аб'явілі годам народнага адзінства. А яшчэ вырашылі стварыць савет старэйшын, правесці ўсе беларускі сход чарговы і гэтак далей, гэтак далей. Вот усё гэта і абмяркуем, але на фоне сённяшняй навіны пра чарговы зліты тэлефонны запіс размовы, нібыта там з высшых эшелонаў, так бы мовіць, кабінетаў пра планаванае забойства Паўла Шеремета і іншых апанентаў рэжыма Лукашэнкі. Але давайте пра год адзінства гэты. Як вы думаеце, ці атрымаецца дасягнуць народнага адзінства ў краіне такой, якую мы сёння маем? Ну, бачыце, сама по сабе ідэя то добрая, калі б яна была шчыра рэалізована і ўлады сапраўды імкнуліся гэтага адзінства дасягнуць. Але мне падаецца, што тут некае ёсць крывадушша. І яно палягае, па-першае, у тым, што вось я учора і не толькі учора, апошнія дні, ўжо пасля Новага года, пасля таго выступу навагодняга Александра Лукашэнкі, дзе ён прапанаваў аб'явіць 21 год годам народнага адзінства. Також дзяржаўныя медыі працягваюць мову варажнечы, мову нянавісці супраць усіх апанентаў. Яны дэманізуюць апанентаў існага рэжыма. І як адначасова можна заклікаць да адзінства і адначасова распальваць варажнечу адносна ўсіх праціўнікаў улады. Это такая даволі такі цікавы плюралізм, што называецца ў адной дзяржаўнай галаве. Я маю на ўвазе, так сказаць, не галаву канкрэтнага чалавека, а дзяржаўную сістэму, дзяржаўны апарат. Другі момант. Калі б улады сапраўды хацелі дасягнуць адзінства, то першае, што трэба было прарабіць, гэта вызваліць усіх палізняволеных, спыніць усе крымінальныя справы адносна апанентаў па палітычных справах, перастаць біць, хапаць людзей на вуліцы, маю на ўвазе тое, што робяць амапаўцы. Ну, вось, як бы, гэта першы крок да таго, каб сапраўды дасягнуць некага адзінства. Ну і нарэшце, трэба было б пачынаць нейкі дыялог з грамадствам. Але нават вот тое, што ўлады збіраюцца праводзіць усебеларускі народны сход, на якім грамадства ўвогуле ніяк не будзе прадстаўлена, ну, гэта неяк цяжка назваць імкненнем да адзінства, да? Таму што калі яшчэ падчас мінулых усебеларускіх народных сходаў працоўныя калектывы неяк хоць у выглядзе імітацыі удзельнічалі ў некаім вылучэнні упаўнаважаных, скажам, на гэты сход, то цяпер працоўныя калектывы ўвогуле ні ў чым не ўдзельнічаюць. Дэлегатаў на ўсебеларускі народны сход вылучаюць раённыя выканкамы і раённыя дэпутаты мясцовых саветаў. Вось. Таму гэта будзе такі збор начальства з усёй краіны і ніякага дачынення да грамадства, да народа гэты сход мець не будзе. Таму на тле вот усіх гэтых падзеяў, ну, казаць пра
тое, што 21 год это год адзінства, ну гэта такі пусты лозунг і больш нічога. Ну так, сапраўды, казаць пра нейкае адзінства, калі такі пераслед за тыя ж самую нацыянальную сімволіку, там добра я яшчэ магу неяк патлумачыць, там можна падвесці нейкія там законы пад тое, што людзям не даюць выходзіць на вулічныя акцыі, гэтак далей, але вот прыдумляць нейкі там адзіночны пікет на балконе і гэтак далей, ну вот нейкія пошукі сапраўды варажнечы. Але вот гэты ўсебеларускі сход, які вот вы апісалі правильно, то есть зараз яго фармаваць будуць так, як фармуюць ужо колькі гадоў выбарчыя камісіі по такім жа ж прынцыпе. Але навошта ён увогуле у гэтай сітуацыі патрэбны Лукашенку? Што ён хоча ім дабіцца, калі усе выдатна разумеюць, як это ўсё працуе? Ну, я так бачу некія такія супрацьлеглыя імкненні адносна гэтага сходу. Была ідэя, каб надаць гэтаму сходу некі вышэйшы статус вышэйшага дзяржаўнага органа ў краіне, каб ён прыняў канстытуцыю, каб ён сам сябе канстытутыяваў як вышэйшы дзяржаўны орган і мог прымаць любыя рашэнні. І нават перадаць гэтаму органу асноўныя паўнамоцтвы, нават прэзідэнцкія. Ну, але ў апошнім выступе Лукашенко сказаў, што Канстытуцыя не будзе абмяркоўвацца на сходзе, што ён сход толькі прыме пяцігадовы план на наступную пяцігодку, ну і падвядзенне вынікаў цяперашняй пяцігодкі. У такім выглядзе ён сапраўды не патрэбны, гэта некі такі архаічны інстытут, які ўвогуле з'явіўся, ну, скажем так, на пэўным гістарычным этапе. Пачаў сярэдзіне 90-х гадоў, калі Лукашенко прэзентаваў сябе як народны прэзідэнт, які апелюе да народа, які атрымоўвае падтрымку народа праз голову і ўсёй номенклатуры, і ўсіх дзяржаўных інстытутаў. І у такой схеме, у такой парадыгме ўсебеларускі народны сход, як прадстаўнік народа, як бы ён меў некую такі піараўскі сэнс. Але сёння гэта не мае ніякага ўжо сэнсу. І дарэчы, Лукашенко ўвесь час это параўноўваў з савецкімі часамі, калі з'езды КПСС прынималі таксама пяцігодку. Лукашенко гэта не хаваў, ён казаў, што гэта ўзята адтуль з савецкіх часоў. А зараз мы як бы аднаўляем вось гэтую добрую слаўную традыцыю. Ну, сёння большасць насельніцтва слаба ўяўляе, што такое з'езды КПСС і які парадак дня ў іх быў. Таму апеляцыя да тых часоў увогуле ніяк не працуе. Ну, але Лукашенко як бы чалавек, які вельмі кансерватыўны, якому цяжка адмовіцца ад нейкіх традыцый, да якія ён увёў. Вось неяк дзіўна, як это ад дажынак адмовіліся. А вось ад всебеларускага народнага сходу ён ніяк адмовіцца не можа. Ну і яшчэ, тут мне падаецца, што калі цяпер гэтым разам сход не быў праведзены, то все б сказали, ну вось, нешта такое здарылася, нешта вельмі моцна ударыла і па легітымнасці, і ўвогуле па сітуацыі, што Лукашенко адмовіўся ад нейкіх традыцыйных рэчаў. Ну а тое, што вот так гэты сход будзе праведзены, ну гэта уяўленне Лукашенко паказвае, што ў краіне нічога не памянялася, ўсё як было раней, так і адбудзецца, таму захоўваем статус-кво. Ну, вось вы выдатна апісалі, як там што будзе адбывацца на гэтым усебеларускім сходзе. У прынцыпе, як і раней гэта адбывалася, прапісаныя дакладныя прамовы, немагчымасць там нешта там абмеркаваць і прапанаваць, нечаканае, таму што ўсё ўзгодненае. І таму да словаў там Воскресенска, які будзе прасоўваць нібыта падчас этого сходу
ідэю амністыі палітвязняў. Ну, будзем лічыць, што можа яно і будзе, але это таксама ўзгоднены сцэнар. Мне ў гэтых яго словах больш за ўсё на фоне тэмы нашай, пра якую мы зараз гаворым, народнага адзінства, уразіла фраза пра тое, што вот вызвалім іх, і будуць яны працаваць у канструктыўным рэчышчы, а калі не будуць, то пойдуць назад, за краты маецца на ўвазе. Вот адзінства бачыцца Лукашэнку якое, што ўсе працуюць у канструктыўным рэчышчы, якое вызначана ўлада, а не то за краты. Ну, Лукашенко не меняется уже 25 годов, и Лукашенко лічыць, что тое, што ён робіць абсолютно правильно, і хто яго крытыкуе, той вораг народа, і таму з гэтым чалавекам трэба альбо змагацца, альбо пасадзіць у турму, ну, альбо, так сказаць, яго выкінуць у некае гетта, дзе б ён сидзеў і не мог нічога публічна казаць. Таму тут як бы нічога дзіўнага, нічога новага. Просто я б не стаў асабліва звяртаць на словы Васкрэсенскага. Тут як бы і Лукашенко сам часта сам сабе супярэчыць, і часто мяняе свае погляды, а ўжо казаць пра тое, каб давяраць словам Васкрэсенскага, ну, як бы я б гэтага не рабіў. Ну так, я ж кажу, што я тут просто звярну увагу на вот менавіта гэтую фразу у рэчышчы нашай размовы. Я б хацеў з вами абмеркаваць яшчэ адну тэму, якая выбухнула сёння. Гэта з'яўленне чарговага зліву тэлефоннай размовы, яшчэ адной тэлефоннай размовы з высокіх кабінетаў, дзе нібыта чалавек з голасам падобным на голас аднаго з папярэднікаў кіраўнікоў КДБ абмяркоўвае варыянты забойства апанентаў Лукашэнкі. Вы верыце, што ў 12-м годзе маглі быць такія планы? Шмат жа казалі пра тое, што да, вот, ну, там, у 90-х годах гэта быў адзін Лукашэнкі, які, можа быць, і мог сабе такое дазволіць, але потым ён ужо там зусім на іншы імідж працаваў і зусім іншымі метадамі карыстаўся. І тут раптам вот такая інфармацыя. Ці магло такое быць? Ну, у жыцці магло ўсё быць абсалютна што заўгодна. Ну, я таксама спрабаваў уважліва і праслухаць, і прачытаць гэтыя размовы. Наколькі я зразумеў, гэта не зусім тэлефонная размова, гэта размова як бы людзей, якія сядзяць адзін насупраць другога, ці, ну, мне так падалося. Вось, гэта першае. Другое, ну, калі старшыню КДБ праслухоўваюць у ягоным кабінеце, ну, ведаеце, гэта таксама вельмі такі вялікі пэўны паказнік, наколькі, так сказаць, дзяржаўная бяспека ў краіне на высокім узроўні, таму што калі КДБ не можа абараніць сам сябе, то якую дзяржаву ён можа абараніць. Галасы вельмі дрэнна чутныя, толькі адзін голас добра чутны, і таму, ну, цяжка сапраўды ідэнтыфікаваць, чый там голас, наколькі гэта сапраўды голас былога старшыні КДБ Зайцева. Вось, і наколькі я зразумею, што нават тэхнічныя спецыялісты не могуць дакладна сказаць, што гэта сапраўды голас таго чалавека, якога называюць па прозвішчы, там хутчэй па імя па бацьку. Вось. Але калі сапраўды гэтыя запісы праўдзівыя, калі сапраўды мы маем справу з голасам старшыня КДБ, ну, то якія высновы з гэтага вынікаюць? Ну, зноў жа, нічога сенсацыйнага. Пасля знікнення Захаранкі Ганчара, як бы, ўсё магчыма. Усё магчыма ў гэтай краіне. Ну, а тое, што ў аўтарытарным рэжыме людзі, якія знаходзяцца ва ўладзе, як бы зусім не звяртаюць увагу на законы, на мараль, на права,
што можна абмяркоўваць забойства нейкіх людзей, што по законодаўству любой краіны гэта злачынства. Ну, гэта таксама вельмі цікавы паказнік. А яшчэ на што я звярнуў увагу, гэта на ўзровень культуры і як бы інтэлектуальны ўзровень, ну, скажем так, чалавека, які падобны на старшыню КДБ Зайцева. Да? Вот, колькі раз ён за сваю размову мацюкаўся, што ягоная гаворка перабіваецца ўвесь час лаянкай. Ну, нават дзіўна, што чалавек з такім узроўнем невысокім занимаў такую высокую пасаду. Ну, зразумела, калі это сапраўды гэта Зайцев і гэта сапраўды гэтая запіс адпавядае рэчаіснасці. Вось. Ну і галоўнае, што я не бачу асаблівага практычнага сэнсу, навошта знішчаць таго ж барадача, да, што гаворка была. Ён з'ехаў за мяжу, ён нешта там, да, кажа непрыемнае для ўлады, але каму ён небяспечны там у Нямецчыне, у Берліне, ці той жа Алкаев, які ўжо практычна ўсё, што ён ведаў, ўсё расказаў шмат разоў у інтэрв'ю, якая небяспека ад яго сыходзіць. Вось. Таму я як бы не бачу некага практычнага сэнсу ў рэалізацыі тых планаў, пра якія абмяркоўвалі тыя людзі. Ну так, вы ўсё пярэдзілі зараз маё наступнае пытанне, што адна справа Захаренка, адна справа Ганчар, людзі, якія былі тут на месцы ў Беларусі, якія мелі амбіцыі, якія, можа быць, мелі таксама планы перамагчы Лукашэнку нейкім чынам на выбарах, ці праз імпічмент, ці яшчэ там што-небудзь. Адна справа. І іншая справа людзі, якія не ўяўляюць нейкага палітычнай вагі і даўно жывуць за мяжой. То есть вот які сэнс іх знішчаць, ну, я асабіста па праўдзе не бачу. Але ці можна гэта такія вот развагі пра значнасць, ну, як аргумент фальшывасці гэтага аўдыёзапісу выкладаць? Ну, я не бяруся браць ацэнку праўдзівасці ці фальшывасці гэтага запісу. Ось. А што тычыцца сэнсу, то я б сказаў, што сэнс пэўны ўсё ж такі ёсць. Гэта помста. Адпомсціць. Это людзі, якія працавалі ў сілавых структурах і якія як бы цяпер выкрываюць дзеянні сілавых структур, якія па меркаванню вышэйшых дзяржаўных чыноўнікаў здрадзілі. Вось, ну, вось трэба ім адпомсціць, як і Паўлу Шеремету таксама, які, ну, скажем так, вельмі моцна і вельмі жорстка і актыўна крытыкаваў беларускі палітычны рэжым. Ніякага іншага сэнсу тут я не бачу. Дарэчы, вот гэтая сітуацыя менавіта з Паўлам Шереметам, яна зараз выклікала вялікі розгалас ва ўкраіне, таму што вот кажуць пра тое, што вот як планавалася, як вот, ну, там агучвалі на гэтым запісу нібыта яшчэ ў 12-м годзе гэтыя планы па забойстве Паўла Шеремета, так то і здарылася. Ну і ўвогуле там выказваюць нават нейкія там падазрэнні, меркаванні, што Арсен Авакаў тады атрымліваецца, што, можа быць, нават пакрываў ці не пакрываў замоўніка забойства Паўла Шеремета. Тут шмат пытанняў, там, ці не сапсуе адносіны гэта Украіны і Беларусі яшчэ больш? Ну, ведаеце, у 16-м годзе, калі загінуў Павел Шеремет, ён значна менш займаўся ўвогуле Беларусю, ён займаўся хутчэй расійска-украінскім канфліктам, ён быў пагружоны ў гэтую тэму, і як бы пытанне пра Беларусь, пра адносіны з Лукашенко, ну як бы перасталі быць асабліва актуальнымі ў гэтым сэнсе. Таму ў 16-м годзе як бы забіваць Паўла Шеремета па камандзе з Менску, ну, ведаеце,
мне гэта бачыцца так вельмі далёкім ад рэальнасці. Я не бачу ніякага практычнага сэнсу ў гэтым. Яшчэ ўсё ж таки праўдзівыя ці непраўдзівыя гэты запіс, ну тут можа быць сваё слово скажуць эксперты, але нават вот само іх з'яўленне і на фоне ўсіх тых падзей, якія адбываліся і адбываюцца зараз у Беларусі, якія наступствы гэта можа мець для беларускага рэжыма? Я думаю, што ніякіх наступстваў гэта не будзе мець, бо за час існавання гэтага рэжыму ўжо столькі выкрывальніцкай інфармацыі з'явілася, і пасля знікнення і забойства, як сёння ўжо ўсім відавочна, Захаранкі, Ганчара, з'явіліся дакументы, якія як бы вядуць следствие, якія паказваюць сляды, вядуць у вышэйшыя дзяржаўныя колы. Там і арышт Паўлічэнкі, і документ, падпісаны намеснікам міністра ўнутраных спраў Беларусі і шмат якія. Ну і вось гэтыя апошнія тэлефонныя злівы, звязаныя з перамовамі там і Наталі Эйсман, і іншых людзей, прыбліжаных да Лукашэнкі, як бы гэта не мела ніякіх асаблівых наступстваў, бо яны мала што дадалі нейкіх новых штрыхоў да таго, што усе людзі, якія цікавяцца палітыкай, даўно ўжо ўсё ведаюць. Вось, таму я не думаю, што гэтыя новыя злівы будуць мець нейкія практычныя наступствы. Да, ну, на жаль, сапраўды так яно і паказвае ўсе апошнія падзеі, што так не рэагуюць асабліва і няма ніякіх наступстваў. Спадар Валерый, яшчэ адзін момант хацеў з вамі абмеркаваць. Слухайце, вот мяне вельмі, ну, я не ведаю, шакавала, не шакавала, но вельмі моцна здзівіла навіна пра жаданне стварыць нейкі савет старэйшын, адразу нейкай азіатчынай такой вот пацягнула. Вот увогуле, вы бачыце сэнс у стварэнні вот нейкага савета старэйшын? Ну, ведаеце, зараз у сітуацыі моцнага стрэсу улады прымаюць шмат рашэнняў, якія мала маюць сэнсу, ці ўвогуле іх не маюць. Вось, таму я б не стаў шукаць у любым кроку, у любых дзеяннях уладаў нейкі глыбокі сэнс, нейкі такі глыбокую задуму, нейкі другі план ці трэці план, які трэба шукаць, які сядзіць глыбока, яго трэба расшыфроўваць. Я думаю, што хутчэй ўсё намнога прасцей, прымітыўней. Вось, некія людзі ініцыююць некія ідэі, вось, несуць іх Лукашенко. Лукашенко не асабліва да іх, так сказаць, прыслухоўваецца, махае рукой, ай, рабіце, што хочаце, так сказаць. Ну і людзі імітуюць бурлівую дзейнасць і так далей. Вось, які сэнс маюць тыя сустрэчы, скажем, высокіх дзяржаўных чыноўнікаў з насельніцтвам? І цяперашняга старшыню КДБ Церецеля на Гродня Азот, там перыядычныя сустрэчы Наталі Качанавай, старшыні Савета Рэспублікі. Ніякага эфекту станоўчага, хутчэй адмоўны рэзананс, адмоўны эфект. Вось, але вось улады гэта навошта робяць. Ну, таму я б увогуле не стаў бы шукаць, так сказаць, шмат сэнсу ў гэтых дзеяннях, якія робяцца. Проста улады, апынуўшыся ў сітуацыі крызіса, пачынаюць, што называецца, дёргаць за розныя штурвалы вось той дзяржаўнай машыны, на якую яны едуць. Паколькі дакладнай логікі няма, то яны дёргаюць за розныя штурвалы, і машыну кідае то ўлева, то ўправа, то ўперод, то назад. Я, напрыклад, думаю, што вось цяпер Лукашенко вельмі шкадуе за той свой візіт у СІЗО КДБ, які не меў абсалютна ніякага практычнага сэнсу. І тады, а цяпер ён увогуле, так сказаць, я думаю, што Лукашенко яго саромеецца. Вось, таму
я б так вось асцярожна сказаў бы, што машину дзяржаўную носіць з аднаго боку ў другі, вось таму што людзі, якія імі кіруюць, яны дрэнна разумеюць, за якія штурвал трэба хапаць, каб не выляціць у кувет. Расійскі накірунак. Шмат тут чуў я выказванняў і нараканняў на тое, што вот нібыта там Москва ніякім чынам там не асабліва не ідзе, можа быць, на кантакты з прадстаўнікамі беларускай апазіцыі ці вот новых сіл і гэтак далей, гэтак далей. І сёння натыкаюся на артыкул, калонку у маскоўскім камсамольцы, дзе палітычны аналітык расійскі разважае пра тое, што, маўляў, вялікая памылка Крамля, што ён вядзе дыялог толькі з прадстаўнікамі беларускай улады, але ніякім чынам не вядзе нейкіх там, не мае кантактаў з апазіцыяй, маўляў, трэба мяняць падыходы. Гэта вот проста меркаванне асобнага палітычнага аналітыка, глядальніка, ці за гэтым нешта можа быць большае? Не, ведаеце, ўсё ж такі газеты расійскія, адносна свабодныя ад жорсткага ціску Крамля. Крэмль кантралюе федэральныя тэлеканалы. Вось тут што пазіцыя вельмі жорстка вызначана, і тут ні лева, ні ўправа. А газеты нават дзяржаўныя, іх зараз колькасць аўдыторыі чытачоў значна зменшылася, таму іх ніхто асабліва моцна не кантралюе, калі там Пуціна не лае, што, ў прынцыпе, можна пісаць розныя рэчы, і таму я не думаю, што гэта, так сказаць, пазіцыя Крамля. Калі ўвогуле казаць пра расійскі чыннік. Вось для мяне была вельмі важнай прыкметай тое, што той крэдыт, які Пуцін абяцаў яшчэ ў Сочы, быў выдзелены Расіі, расійскім урадам, нягледзячы на тое, што Лукашенко фактычна дэзавуяваў свае абяцанні і фактычна іх не выконвае. Вось. І тым не менш, Масква працягвае паслядоўна падтрымліваць Лукашенко. Чаму? Таму што для Крамля вельмі важныя прыярытэты. Прыярытэт нумер 1 – гэта не дапусціць перамогі каляровай рэвалюцыі ў Беларусі. Гэта вельмі дрэнны прыклад для Расіі, для ўсёй пасавецкай прасторы. Вось, і таму трэба падтрымаць Лукашенку, каб не мог перамагчы народ вось па гэтай прычыне. Другі момант. Масква разглядае беларускае пытанне ў кантэксце геапалітычным, у кантэксце канфлікту з Захадам. А цяпер гэты канфлікт з Захадам уступіў у новую стадыю. Вось міністр замежных спраў Расіі Сергей Лаўров недавно заявіў, што ўвогуле трэба прыпыніць усякія перамовы сур'ёзныя з еўразвязам, бо не мае сэнсу. Вось. І таму Масква разглядае вось гэты беларускае пытанне менавіта ў канфлікце Расіі з Захадам. І паколькі Захад падтрымлівае беларускае грамадства ў гэтым канфлікце, то Расія, адпаведна, падтрымлівае процілеглы бок, падтрымлівае Лукашенку. Вось сёння мы можам канстатаваць, што ёсць такая пазіцыя. Што будзе далей? Ці сапраўды Расія будзе падштурхоўваць Лукашенка да нейкага транзіту, пра які ён, мусіць, казаў у Сочы? Як пра гэта кажуць шмат якія эксперты. Гэта пакуль пытанне, на якое адказу дакладнага няма. Мы можам толькі казаць пра тое, што мы сёння маем і чуем. А вось што будзе далей, цяжка казаць. А тое, што Лукашенко сапраўды не выконвае сваіх абяцанняў, што ён фактычна сёння, наколькі я разумею, не мае дакладнага плана, што рабіць далей. Вось колькі часу ўжо ідзе гаворка пра канстытуцыйную рэформу, а мы дасюль не маем першае праекта Канстытуцыі, які прапануе Лукашенко. Другое, графікі яе прыняцця. То бок, я так разумею, што Лукашенко пакуль не вызначыўся ўвогуле, ці патрэбна ўвогуле гэтая канстытуцыйная рэформа.
бо яна была патрэбнай, ён пра гэта гаварыў, ён это абяцаў Расіі тады у момант вострага крызісу, у момант конца жніўня, пачатку верасня, калі тут былі вельмі, так сказаць, вялікія забурэнні, і ўлада Лукашэнкі была як бы непэўнай. Вось, тады ён все абяцаў. Цяпер, калі, як ён лічыць, ён узяў сітуацыю пад кантроль, ён задушыў пратэст, то цяпер, в прынцыпе, гэта канстытуцыйная рэформа асабліва і не патрэбна. Таму ён зараз трымае паўзу і пытаецца вызначыць, ці трэба ўвогуле гэтая рэформа. Калі трэба, то які змест павінен быць новай сістэмы палітычнай, новай сістэмы кіравання. І які графік, калі і як гэта новая канстытуцыя павінна ўступіць у дзеянне, ці то гэта гэты год, ці то, магчыма, наступны, ці то к 25-му году, калі ўсё будзе спакойна ў краіне. Вось, таму я бачу, што пакуль у Лукашэнкі яснага дакладнага плану, што рабіць далей няма. Ён балансуе і спрабуе выйграць сітуацыю, гледзячы на тое, як будуць развівацца падзеі. Але атрымліваецца так, што калі вось гэтае абяцанне правесці канстытуцыйную рэформу, можа быць там транзіт улады нейкі кантраляваны, зладзіць і гэтак далей, калі гэтыя абяцанні сапраўды Лукашенко Крамлю даваў, а зараз ад іх адступае відавочна, а Крэмль тым не менш выдае абяцаны крэдыт, гэта значыцца, што там у Крамлі змірыліся, што, ну, проста кажучы, там Лукашенко іх у чарговы раз кінуў. Ну, ці ўпершыню ж ён кінуў. Ж не ўпершыню кінуў, у Расіі да гэтага прызвычаіліся, і таму ўжо на гэта рэагуюць спакойна. Проста Масква сыходзіць з прыярытэтаў. Прыярытэты гэта не дапусціць, як я ўжо казаў, перамогі рэвалюцыі ў Беларусі, не дапусціць вялікага ўплыву Захаду. Вось гэта галоўнае. Гэта прыярытэт. Ну, а астатняе ўсё там, невыкананыя абяцанні, ну, гэта дрэнна, ну, але не самае важнае для Крамля. Уплыў будзе нейкі мець санкцыі еўрапейскія, заходнія ўвогуле, ці які ўсе мінулыя, пазамінулыя гады, калі санкцыі былі, але от на калені не стаў афіцыйны Мінск? Ну, бачыце, тут пытанне ж стаюць у тым, якія мэты гэтых санкцый. Я не думаю, што мэта гэтых санкцый прымусіць Лукашенко к капітуляцыі. Я думаю, што на захадзе палітыкі цвярозыя і разумеюць, што наўрад ці можна ставіць нерэалізуемыя мэты. Тут, хутчэй, мэта іншая. Першая – гэта маральная падтрымка беларускага грамадства, якое супраціўляецца дзяржаўнаму гвалту. Другое – гэта такі, што называецца, гульня ў доўгую. Гэта як бы пагроза, якая павінна вісець над галавою афіцыйнага Менска, і афіцыйны Менск павінен разумець, што вось ёсць там трэці пакет, потым будзе, магчыма, чацвёрты, потым будзе пяты, і чым далей, тым горш. І таму гэта павінна неяк прымусіць, ну, скажам, бізнес-эліту, ці прамысловую эліту, калі можна так называць, задумацца над тым, якія іх перспектывы пры гэтым рэжыме. Ось. То бок гэта такая тактыка ціску, якая не можа мець наўпроставых наступстваў. Гэта такая апасрэдаваная ўплыв, апасрэдаваная ціск, які можа даць некі вынік праз пэўны час, праз некі цэлы ланцуг механізму, які перадаецца ад аднаго да другога. Таму гэта такая доўгатэрміновая гульня, і разлічваць на некі імгненны эфект тут не выпадае. Дзякуй вялікі. Ну што ж, мы будзем працягваць сачыць за падзеямі. Год толькі пачаўся, і, падазраю, ён будзе багаты на розныя палітычныя
падзеі і, можа быць, нават нечаканыя падзеі. Валерый Карбалевич адказваў на нашыя пытанні ў сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Зміцер Лукашук працаваў для вас. Слухайце і глядзіце нас. Дзякуй, да сустрэчы.